Напевно, сьогодні я адзіны на ўсходзе Беларусі ў такое надвор'е узняў чырвона-белы сцяг у гонар Беларускай Народнай Рэспублікі. Але вось гэта рэальна і можна, і ніхто не арыштоўвае пакуль што. Картину пишу 20 год тянется. Вот эту? Да, в зависимости от ситуации, если в Украине тяжко, то я ставлю темные маски. Если в Украине становится послабление, я мажу светлые. И маленько на светлее, светлее, светлее. Так. Ну все, с Богом. В этом году будем касаться больше, конечно. Будем больше, конечно, добавлять темные мазки. Вот Беларусь, якую душат, да? Душат. Это, конечно, по успамінам 89-го года початок першае святкаванне Беларускай Народнай Рэспублікі каля тэатральна-мастацкага інстытута. Як мы со студэнтамі выйшлі на ганак нашай альма-матер з плакатамі, і потым нас гэтыя міліцыянеры разганялі. У нас былі балёнікі паветраныя, яны іх лопалі, быў бусел папяровы, который яны тапталі нагамі, вобраз Беларусі. На 19-м годзе поўныя перамогі лукашызма, калі ён всех растаптаў. Іная пазіцыя за мяжой, іншыя тут у тюрмах палізняволеныя. Ёсць яшчэ на ўсходзе Беларусі тыя, хто не здаецца. Целая эпопея. А. Картина свободы. Молодец. Помогаемся. Красота. Здравствуйте. Красота спасет мир. Пригожусь. Як? А Картина свободы. А что там вообще? Ой. Ну гэта, бачите, темные силы нас лопнут не тут. Вот темная сила.